У Віцебскім абласным відэаконкурсе літаратурна-музычнай кампазіцыі «Галасы роднага краю» прымае ўдзел народны літаратурна-музычны калектыў «Крылы» цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы горада Новополоцка у намінацыі «Роднаму краю прысвячаецца». Кіраўнік Галіна Сташкевіч і удзельнікі калектыву Феня Грынёва, Валянціна Пакрапіўная, Лілія Чарняўская праз літаратурна-музычныя творы услаўляем любы сэрцу горад Новополоцк. Гучыць лірычная песня «Новополоцк — мой горад». Яе аўтар і выканаўца Лілія Чарняўская. Новополоцк, ты мне любы, я табе заўсёды буду песні звонкія спяваць. Светлым ранкам прачынацца, сонцам ясным сустракацца, поспеху табе жадаць. Ты квітней, прыгажэй кожны час і цяплом сваім сагрэй усіх нас. Гэта горад маладосці, кветак рознай прыгажосці, смех дзіцячы ў дамах. Хай усмешкі не згасаюць, людзі горад праслаўляюць, радасць свеціцца ў вачах. Ты квітней і прыгажэй кожны час і цяплом сваім сагрэй усіх нас. Хай жывуць спакойна людзі, в нашым горадзе мы будзем дабрыні шлях будаваць. Працаваць аддана шчыра, Новополоцк, будь шчаслівы, хочам мы табе сказаць. Ты квітней і прыгажэй кожны час і цяплом сваім сагрэй усіх нас. Ты квітней і прыгажэй кожны час і цяплом сваім сагрэй усіх нас. Цудоўны і добра вядомы горад нафтахіміі Беларусі Новополоцк мае адметную гісторыю. З розных куточкаў былога Савецкага Саюза на полацкую зямлю ў 1958 годзе па камсамольскай пуцёўцы ехалі юнакі і дзяўчаты на ударную усесаюзную будоўлю. Малады прыгожы горад стаў часткай жыцця іх біяграфіі. Сярод першабудаўнікоў, першапраходцаў былі і паэты-крылаўцы. Гучыць верш «Мой горад, моя біяграфія» паэта першабудаўніка Юрася Касцюка. Чытае Феня Грынёва. Ляжыць на працоўнай далоні мой горад, твая біяграфія. Тут цэхі, палацы, калоны. Мой горад, моя біяграфія. А тыя легенды, што знаем, паэты складалі пасля. Тады ж не казалася раем змяшаная з небам зямля. Рыдлёўкі цяжкімі, як гіры, на схіле здаваліся дня. Світанне, і зноў мы па сіле Антэю самому раўня. І зноў да шурпатых далоняў, да поту работа была. І радасць сяброў навасёлаў, і першая нафта прыйшла, і першая кропля бензіну, всё першае цяжка злічыць. Мой горад даспелай ажынай на мулкай далоні ляжыць. Ляжыць На працоўнай далоні мой горад, твая біяграфія. Тут цэхі, палацы, калоны. Мой горад, мая біяграфія. Амаль чвэрць стагоддзя наваполацкім крылам. Мы нарадзіліся 16 красавіка 2002 года. Мне, як заснавальніку і кіраўніку, прыемна адзначыць, што ў нашай дзейнасці адметнае месца адводзіцца гісторыка-краязнаўчаму выхаванню насельніцтва. Да 50-годдзя Наваполацка па маёй ініцыятыве стартаваў шматгадовы праект «Песенна-лірычны марафон «Прыгожая песня Дзвіны Наваполацк». Тут вот прадстаўлены сцэнарыі кожнага з гэтага марафона. Ён праходзіць штогод у дні святкавання горада як бясконцае прызнанне Наваполацку. Мною прыдуманая назва марафона стала слоганом святкавання 60-годдзя Наваполацка. Яна паслужыла і назвай прыгожага юбілейнага змястоўнага альбома «Наваполацк. Прыгожая песня Дзвіны». А наступны альбом, прысвечаны 65-годдзю нашага горада, упрыгожылі цытаты з вершаў паэтаў-крылаўцаў. Трэба адзначыць, што цытаты з вершаў паэтаў-крылаўцаў таксама упрыгожваюць аўтобусныя прыпынкі нашага горада. І гэта вельмі прыемна, калі ты чытаеш імёны нашых аўтараў. Я павінна сказаць, што Наваполацку мы адводзім вялікае месца ў сваёй працы, і ёсць такія дыскі, якія знаёмяць з песеннай лірыкай пра наш горад. Ёсць зборнікі мастацкіх твораў. Адзін з такіх зборнікаў — «Песня Дзвіны». Вашай увазе прапаную лірыка-пейзажную замалёўку песні Дзвіны, якая гучыць у аўтарскім выкананні Галіны Сташкевіч і была напісана яна да 60-годдзя Наваполацка, культурнай сталіцы 2018 года. То сцішана супакоеная і павольна лянівая, то ўсхвалявана хвалістая і хуткаплынна гуллівая, гэта вялікая, прыгожая, магутная і ў сваім няспынным руху рака. Здалёка даносіцца яе цудоўная песня, як быццам сябра мілага чую я голас, трапяткі, пяшчотны, хвалюючы, пры лёгкім дотыку ветру блакітныя хвалі бягуць да зялёных берагоў, ласкаючы і амываючы іх. На левым беразе Дзвіны беласнежнай лілеі распусціўся казачнай прыгажосці горад Наваполацк з гігантамі заводамі, які атрымаў назву ад легендарнага і старажытнага Полацка. Шэпча напавівае рака пра цудоўны Нафтаград і пра людзей, працавітых, таленавітых, рамантычных, якія пабудавалі надзвычайна раскошны горад над Дзвіной. Это жывапісна маляўнічы край, чыстая і светлая крыніца натхнення. Мастакі малююць надзвычай удалыя карціны, кампазітары ствараюць цудоўную музыку, паэты складаюць выдатныя вершы. Таямніча загадкавыя срэбныя зоркі, якія мігацяць над сонным горадам, з задавальненнем купаюцца ноччу ў ёй. У начной прахалодзе, гарэзліва зглізгаючы па рачных хвалях, у яе асвежаючы воды, акунае свой серп і свавольнік маладзік. У досвіткавай цішыні радасна падымаецца над ракою сонейка і мяккім, спакойным святлом азарае чыстыя і празрыстыя воды, шчодра даючы нам цеплыню і пяшчоту. У спякотны поўдзень яно ярка зіхаціць і залаціць паверхню шырокай і паўнаводнай ракі. Пад канец дня палымнеючы пунцовае сонейка садзіцца за гарызонт. Ахалоджваюцца ў рацэ свае даволі стомленыя промні пялёсткі, ад цеплыні якіх награваецца вада, нагадваючы свежы сарадой, які туманам сцелецца над Дзвіной. Прыгожай песняй Дзвіны стаў Наваполацк. У люстэркава гладкай і суцяшальна ласкавай паверхні сінявокай Дзвіны адлюстроўваецца родны горад з яго паўсядзённымі слаўнымі справамі і яркімі святочнымі падзеямі. У светлай радасці і харастве дзвінскіх водаў адбітак і майго лёсу, як і адбітак лёсу кожнага з нас. І цячэ рака, і нясе на сваіх хвалях благаславенную песню пра любімы Наваполацк, найпрыгажэйшы і малады горад Беларусі. У гонар Наваполацка у музыкантаў-крылаўцаў нараджаюцца узнёслыя мелодыі, якія ўпрыгожваюць нашы канцэртныя пляцоўкі. Гучыць музычная мініяцюра «Дзвінская мелодыя», я аўтар і выканаўца, кампазітар Валянціна Пакрапіўная. Гэта мініяцюра завяршае літаратурна-музычную кампазіцыю народнага літаратурна-музычнага калектыву «Крылы» горада Наваполацка. Любіце і шануйце свой край. Прызнанне любімаму краю, роднаму гораду Наваполацку рабілі Лілія Чарняўская, Феня Грынёва, Валянціна Пакрапіўная і Галіна Сташкевіч.